Сакрэты кніжных рарытэтаў. Аўтарскі праект Алеся Сушы пра скарбы хрысціянскай літаратуры і не толькі. Уявіце сабе, Нясвіж, 16 стагоддзе, знакаміты ўсім сёння вядомы палац Радзівілаў, цудоўная рэзідэнцыя гэтага выключна папулярнага, вядомага, уплывовага магнацкага роду на тэрыторыі Беларусь, і ў ім пасярод вось гэтага палацу, дзе сёння гуляюць турысты, адбываюцца розныя святочныя мерапрыемствы, гарыць агонь. Ды не проста агонь, а вялікім стосам складзеныя таўшчэзныя фаліянты, якія палаюць, якіх нішчыць агонь проста вось велічэзнай колькасцю. І гэта на той час, калі ў 16 стагоддзі яшчэ кнігі лічыліся выключнай рэдкасцю і, безумоўна, каштавалі вельмі шмат. Такая гісторыя ці легенда, а можа сапраўдны факт, ёсць. І наша задача сёння паспрабаваць прааналізаваць, ці маглі Радзівілы паліць кнігі у сваім нясвіжскім палацы ці ў нейкім іншым месцы. Гаворка ідзе пра легенду, звязаную з паленнем так званай берасцейскай альбо радзівілаўскай бібліі, аднаго з унікальных, можа быць, самага каштоўнага і цікавага беларускіх выданняў 16, 17 і 18 стагоддзяў, якое паводле распаўсюджанай версіі было знішчанае нашчадкамі выдаўца Мікалая Радзівіла-Чорнага вось акурат у Нясвіжы. Версія дзіўная, версія яркая, эпатажная, так бы мовіць, сённяшняй моваю кажучы, але пры гэтым, безумоўна, яна стала вельмі папулярнай, і сёння яе лёгка можна знайсці ў шматлікіх энцыклапедычных, папулярных, навуковых і іншых выданнях, которые уплываюць на супольнасць нашу, на грамадства і ў пэўнай ступені вызначаюць разуменне нашай гісторыі. Вось паспрабуем давайце разабраць гэтую з вами легенду. Мне падаецца, это адзін з такіх найцікавейшых момантаў у гісторыі кніжнай культуры Беларусі, які шмат пра што нам можа распавесці. Хвала Хрысту, шаноўныя слухачы і гледачы, сёння мы пагаворым пра знішчэнне берасцейскай бібліі. На пачатку абавязкова я павінен сказаць, што ж гэта такое, што такое берасцейская біблія. На вялікі жаль, рэдка хто з беларусаў бачыў гэту кнігу ўжывую і, ў прынцыпе, мала што ведае пра дзейнасць берасцейскай друкарні, хаця гэта самая першая друкарня на тэрыторыі сённяшняй Беларусі. Вот калі нашых суседзяў запытаць, любых, расіяне, палякі, украінцы, літоўцы, латышы і аддаленыя, можам народы запытваць, якая першая кніга на вашых землях надрукавана, дзе была ваша першая друкарня, усе скажуць і без праблем назавуць, так? Вось для Беларусі з гэтым цяжкасць, і вось вы ўжо цяпер дакладна ведаеце, мы з вами тут ужо каторы раз сустракаемся, гаворым пра сапраўдныя рарытэты і ведаем, што самая першая друкарня на землях Беларусі ўзнікла ў Берасці. Вось калі мы кажам пра сучасную тэрыторыю Беларусі, то гэта Берасце, і гэта 50-е гады 16 стагоддзя, недзе 1553 год. З таго часу гісторыя кнігадрукавання вось як бы абрастала каранямі, і, што цікава, гэта друкарня паслужыла асноваю для далейшай самай пладавітай друкарні, которая існавала ў Вялікім княжстве літоўскім. Гаворка пра універсітэцкую ці акадэмічную друкарню, друкарню Віленскай акадэміі, друкарню езуітаў у Вільні, якая якраз была заснавана на базе вось гэтай берасцейскай друкарні Радзівілаў. А самай вядомай кнігай, якая была надрукаваная у берасцейскай друкарні, з'яўляецца знакамітая Радзівілаўская біблія. Яна пабачыла свет у 1563 годзе. Літаральна незадоўга, за 2 гады да смерці заснавальніка гэтай друкарні Мікалая Радзівіла-Чорнага. Вось таго знакамітага беларускага мецэната, які фактычна заснаваў той самы ордэн, той самы род, фамілію, который паўплываў на далейшае развіццё ўсяго краю. Безумоўна, перад Мікалаем Радзівілам-Чорным былі слаўныя прадстаўнікі гэтай дынастыі, але менавіта ён зрабіў яе хіба што самай уплывовай у краіне. Менавіта ён атрымаў рэгаліі князя Святой Рымскай імперыі. Ён вельмі удала выдаў сваю стрыечную
сястру, тую самую Барбару Радзівіл, замуж за караля і вялікага князя Жыгімонта Аўгуста. Вось бачыце, як ён адразу парадніўся з каралеўскай сям'ёю. У хуткім часе ён атрымаў высокія таксама рэгаліі дзяржаўныя. Пасля вось ажэнства Барбары Радзівіл з Жыгімонтам Аўгустам ён атрымаў пасаду спачатку берасцейскага старосты ў 1549 годзе. У наступным годзе ён ужо стаў канцлерам Вялікага княства Літоўскага, яшчэ праз год ваяводам віленскім, а гэта фактычна самая высокая пасада, так ужо у Вялікім княстве Літоўскім. Канцлер, ваявода, то есть фактычна ўжо амаль далей няма куды расці. І ён атрымаў у пажыццёвае ўладанне вось гэты статус князёў Святой Рымскай імперыі. Фактычна ад яго пачынаецца увесь далейшы, так бы мовіць, радзівілаўскі бенефіс на працягу як мінімум 3 наступных стагоддзяў. І яго ўладанні ў Нясвіжы, Клецку, Алыцы і іншых гарадах і мястэчках сталі такімі цэнтрамі развіцця культуры на беларускіх землях. Дык вось гэты Мікалай Радзівіл Чорны напрыканцы свайго жыцця, у хуткім часе, праз год пасля смерці сваёй жонкі Эльжбеты Радзівіл з Шыдлавецкіх, ён выдаў кніжку. І не проста кніжку, а кнігу, которой ён мог ганарыцца, і ён ганарыўся. Можа быць, нават лічыў найгалоўнейшым здзяйсненнем у сваім жыцці. Ён шмат чым праславіўся. Мікалай Радзівіл Чорны сапраўды унікальная асоба ў нашай гісторыі, але вось якраз выданне берасцейскай Бібліі мусіць стала такім яму вечным помнікам, нездарма гэта Біблія завецца радзівілаўскай. Гэта быў найлепшы на той час выпуск друкам кніг Бібліі ва ўсходняй усёй Еўропе. Першы ва ўсходняй Еўропе пераклад з арыгінальных моў на жывую народную мову, які, у прынцыпе, узнік на той момант. Да таго, як ведаеце, Біблію найчасцей у нас перакладалі праз іншую мову. Нават з Карына, хаця ён часам згадвае, што ён карыстаўся грэчаскай ці габрэйскай мовамі, але найхутчэй, вось амаль упэўнена мы можам казаць, ён перакладаў з лацінскай, чэшскай і царкоўнаславянскай моваю, канешне, тэкстамі на царкоўнаславянскай ён актыўна карыстаўся. Але у большасці не працаваў ён ні з арамейскай, ні з іўрытам, ні з нават грэчаскай моваю. Таму па шчырасці вось менавіта берасцейская Біблія становіцца такім унікальным выданнем, дзе ўпершыню на нашых землях апублікаваныя ўсе кнігі Бібліі у дасканалым, вельмі якасным перакладзе на старапольскую мову. Пра мову тут асобна можна было б пагаварыць. Выданне, якое ўражвала адразу ўсіх. Вот хто яго бачыў, гэта фаліянт на 1500 сторонак. Вот уявіце, 1500 сторонак кніжка, вось такога фармату, больш 40 сантыметраў вышыня сторонкі. Калі разгортваеш кнігу, это атрымоўваецца, просто фаліянт. Сучаснікі некаторыя, напрыклад, Сымон Будны нават падсмейваліся і жартавалі над выдаўцамі берасцейскай Бібліі, што, маўляў, яна, канешне, шыкоўная, яна, безумоўна, цудоўная, ёй усе захапляюцца, але яе не тое, што насіць, яе вазіць цяжка, і гэта сапраўды ў пэўнай ступені было праўдаю. Так ці іначай, Мікалай Радзівіл Чорны зрабіў сапраўды шэдэўральнае выданне, пра которое можна асобна было б пагаварыць. Калі захочаце, сапраўды зробім такую размову. Яно наймагутнейшы ўплыў аказала на гісторыю хрысціянства на беларускіх землях, і прычым усіх канфесій. І праваслаўныя ішлі ўслед за гэтай Бібліяй, астрожская Біблія выйшла ўслед і па слядах берасцейскай Бібліі з відавочнымі ўплывамі берасцейскай Бібліі. Крэхіўскі, можна апостол згадваць іншыя некаторыя тэксты, яны знаходзяцца пад уплывам вось гэтай берасцейскай Бібліі. Каталіцкі касцёл адназначна абсалютна Якуб Вуек працаваў з тэкстам берасцейскай Бібліі, хаця месцамі крытыкаваў гэты пераклад, але безумоўна актыўна яго выкарыстоўваў, і ў аснову у значнай меры менавіта гэта праца берасцейскага выдавецтва, так бы мовіць, радзівілаўскага, і легала. Безумоўна, пратэстанты, прычым розных адгалінаванняў, і кальвіністы, і сацыніяне ці антитрынітарій, усе працавалі з гэтай кнігаю. Яна прыгожая, там 2 тытульныя аркушы, 14 вялікіх гравюр, мноства маленечкіх розных там заставак, буквіц ці ініцыялаў. Вельмі цікавае выданне, унікальнае. Яно адразу стала надзвычай шырока вядомым.
І хутчэй за ўсё сам Мікалай Радзівіл Чорны зрабіў вельмі шмат, каб гэта кніга стала папулярнай. Ён сам асабіста перадаваў яе ўдар многім асобам. Верагодна, першы ж асобнік быў перададзены ўдар каралю Жыгімонту Аўгусту, таму самаму сваяку і сябру Мікалая Радзівіла Чорнага. Многія іншыя асобнікі Мікалай Радзівіл Чорны перадаў сам асабіста альбо праз свайго сына Мікалая Крыштофа Радзівіла, которага мы ведаем як сіротку. У далейшым, якраз дзякуючы гэтай кнізе, якую Радзівілы самі непасрэдна, і Мікалай Радзівіл Чорны, і сіротка, яго сын, перадавалі ў найбуйнейшыя, так бы мовіць, бібліятэкі па ўсім свеце, вялікім дынастыям, кіраўнікам дзяржаў, многім, Прусіі, напрыклад, так, Альбрэхту Бранденбургскаму асабіста, так, быў перададзены асобнік, ці нямецкім курфюрстам многім, французскім правіцелям, да, напрыклад, у каралеўства Сезанн, калі не памыляюся, так вот асабіста таксама была такая перадача аднаго з асобнікаў Бібліі радзівілаўскай. Гэта паўплывала на тое, што радзівілы сталі уваходжымі ў многія каралеўскія дамы і двары. Яны праславілі свой род, сваю фамілію па ўсім хрысціянскім свеце і сталі вельмі шырока вядомымі і паважанымі. Магчыма, якраз гэта і дало падставы для яшчэ большага росту дынастыі Радзівілаў. Такі супер-піар-праект 16 стагоддзя праз выданне кнігі і яе пашырэнне. Дык вось, гэта кніга стала сапраўдным унікатам, вельмі папулярнай, вельмі пашыранай. Евангелісты, напрыклад, кальвіністы найперш прынялі пастанову такую на Віленскім рэфармацыйна-евангельскім сінодзе, было пастаноўлена, каб у кожным зборы быў асобнік абавязкова берасцейскай Бібліі. У многіх каталіцкіх бібліятэках розных манаскіх ордэнаў мы бачым гэтыя выданні берасцейскай Бібліі. У некаторых праваслаўных, нават і уніяцкіх бібліятэках ёсць асобнікі берасцейскай Бібліі. Многія шляхцічы нашыя захоўвалі гэтыя кнігі, і Радзівілы, і Сапегі, і Тышкевічы, і іншыя мелі ў сваіх бібліятэках выданні берасцейскай Бібліі. Больш таго, на некалькі стагоддзяў менавіта берасцейская Біблія стала эталонам біблійнага тэксту, і яе нярэдка, напрыклад, перадавалі ў спадчыну. Вось застаўся такі ў гісторыі выпадак, калі суддзя берасцейскага гародскага суда у 17 стагоддзі сваім 3 дочкам у якасці пасагу перад іх ажэнствам падараваў па асобніку берасцейскай Бібліі. То бок не грошы, не сукенкі там ці нейкую біжутэрыю, напрыклад, а кнігу, неабыякую кнігу Бібліі, цудоўна выдадзеную ў Берасці, перадае бацька сваім дачкам у якасці пасагу. Таму вы разумееце, наколькі гэта кніга была значнай для сваёй эпохі. І вось з гэтай кнігаю звязаная дзіўная вельмі гісторыя, якая стала вельмі папулярнай у навукова-папулярнай літаратуры 19-20 стагоддзяў пра тое, што сыны Мікалая Радзівіла Чорнага, які доўга вагаўся, мяняў сваё хрысціянскае, скажем так, сваю хрысціянскую ідэнтычнасць, быў католікам, схіляўся да лютэранства, потым кальвінізму, урэшце да антытрынітарызму ці сацыніянства. Складаная гісторыя жыцця гэтага чалавека, безумоўна, і яго пазіцыя, так, рэлігійная, яна такая вельмі неадназначная, але вядома, што праз літаральна 2 гады пасля смерці бацькі Мікалай Крыштоф Радзівіл, яго сын, вядомы як сіротка, пераходзіць у каталіцтва, прымае веру каталіцкую, і вельмі шмат зрабіў ён у далейшым для пашырэння каталіцкага касцёлу на землях Вялікага княства Літоўскага. Шматлікія, памятаеце, знакаміты, напрыклад, храм у Нясвіжы, касцёл Божага цела ў Нясвіжы, той самы, дзе пахаванні Радзівілаў, так, адбываюцца. Это ж, фактычна, адзін з першых у свеце помнікаў барока. Каталіцкі езуіцкі касцёл з манастыром каля яго, альбо віленскі знакаміты манастыр і ў далейшым акадэмія, так, калегіум, потым акадэмія езуітаў. Гэта таксама справа рук, вось у тым ліку Мікалая Крыштофа Радзівіла сіроткі, і многія іншыя, так, каталіцкія ініцыятывы з ім звязаныя. Другі сын Мікалая Радзівіла Чорнага, Юрый Радзівіл, ён атрымаў вельмі высокія каталіцкія рэгаліі, духоўныя, як духоўная асоба. Ён быў біскупам віленскім і кракаўскім, это фактычна самыя высокія, так, каталіцкія пасады ва ўсёй Рэчы Паспалітай, і нават атрымаў ад папы рымскага чырвоную мантыю кардынала.
То бок ён быў адным з нашых першых мясцовых кардыналаў, выключна таленавіты, адораны, вельмі яркі дзеяч каталіцкай царквы на землях Беларусі. Касцёл да сёння памятае гэта імя, і абодва, да, Мікалай Крыштоф Радзівіл, які замольваў свае, ну, так званыя ерэтычныя грахі юнацтва, там не проста ў яго гісторыі, ён і паломніцтва ў святую зямлю ажыццявіў і гэтак далей. Вот гэтым двум асобам прыпісваецца тое, што яны знішчылі фактычна ўсю спадчыну свайго бацькі, вось тую самую радзівілаўскую Біблію, якую, ну, фактычна як галоўную справу свайго жыцця успрымаў Мікалай Радзівіл Чорны. Легенда цікавая, прывабная, неадназначная. Яна вельмі часта выкарыстоўваецца так для эпатажу беларускімі гісторыкамі, і нават у падручніках мы яе бачым. Але давайте вось просто паспрабуем разабрацца, ці магло такое быць, вось просто прааналізаваўшы факты. Па-першае, ну, забягаючы наперад, скажу, што гэта хутчэй за ўсё легенда. Нават я магу упэўнена казаць на сёння, што, безумоўна, гэта недакладная інфармацыя, якая вельмі шырока распаўсюджаная штучным шляхам і значна пазней. Па-першае, што тут трэба сказаць? Якія ёсць у нас контраргументы? Па-першае, мы не маем ні аднаго дакументальнага сведчання 16-га ці першай паловы 17-го стагоддзя пра тое, што радзівілы, вось Юрый Радзівіл ці Мікалай Крыштоф Радзівіл сіротка, палілі берасцейскую Біблію. Ні аднаго дакумента. А вы разумееце, што 16 і пачатак 17 стагоддзя гэта, ну, калі не мільёны, то дзесяткі, сотні тысяч дакументаў. Перапіска засталася таго часу. Выданні выходзілі вось проста з любой нагоды, спрэчкі міжканфесійныя. Усё гэта станавілася, ну, скажам, падставаю для абмеркаванняў, для дыскусій. І калі б радзівілы по адной версіі, напрыклад, Мікалай Крыштоф Радзівіл сіротка ў Нясвіжы ці Юрый Радзівіл у Вільні спалілі прылюдна велічэзную колькасць кніг Бібліі, вось просто ў вялікім вогнішчы, то пра гэта б напісалі заўтра ж па ўсім, калі не вялікім княстве літоўскім, можа па ўсёй Еўропе бы гэта звенела навіна. Ніхто не піша пра гэта, ніхто не згадвае, ні ў адной крыніцы ніякага ўпамінання пра гэта няма. То есть у крыніцах свайго часу, у дакументах 16-га, першай паловы 17-го стагоддзя ніякіх пра гэта згадак і блізка няма. Што вельмі дзіўна. Нават пратэстанты, которые былі ў канфрантацыі, так, з каталікамі, і маглі, і зашмат што маглі крытыкаваць католікаў, так, у Рэчы Паспалітай, ніхто пра ніякія вось такія злачынствы з боку каталіцкага касцёла ці канкрэтных прадстаўнікоў вось каталіцкай дынастыі Радзівілаў, ніхто пра гэта не піша, ніхто пра гэта не кажа, не скардзіцца. Другое, сама гэта легенда пра паленне радзівіламі кнігі берасцейскай Бібліі, яна вельмі супярэчлівая, вельмі неадназначная. У адных версіях мы чытаем, што паленнем займаўся Мікалай Крыштоф Радзівіл, у другіх, што Юрый Радзівіл. У адных версіях, што гэта ў Нясвіжы, у другіх, што гэта ў Вільні. У адных, што князь выдаткаваў на гэта 5000 залатых дукатаў, у другіх 3000, у трэціх 10 000 дукатаў ці чырвоных залатых выдаткавалі на гэта. То есть абсалютна вось відавочная такая несістэмная падача інфармацыі пра вось знішчэнне гэтай Бібліі. Хутчэй за ўсё версія адпаведна грунтуецца не на фактах, а на нейкіх здагадках. Трэцяя прычына гэта тое, што гэтую версію, самае ранняе яе ўпамінанне мы здолелі адшукаць, вот тое, што ў мяне атрымалася, у позніх тэкстах 18 стагоддзя. Тэкстах, напісаных каталікамі, езуіцкімі гісторыкамі Станіславам Растоўскім і Каспарам Нясецкім. Два незалежныя гісторыкі вось гэтую версію трошкі ў розных варыянтах развіваюць. Зроблена гэта чаму? У пэўнай ступені мы разумеем, каб дыскрэдытаваць пратэстантаў, якія ўжо на той момант адышлі з сферы ўплыву ў вялікім княстве літоўскім. Рэфармацыя, ну, калі не сышла на нуль, то ўсё-такі фактычна ўжо ў другой палове 18 стагоддзя была цалкам пераадоленая на землях Беларусі, так, і каб дадаткова дыскрэдытаваць вось пачынальнікаў гэтага рэфармацыйнага руху, сярод якіх, безумоўна, адно з выключных месцаў займаў Мікалай Радзівіл Чорны, трэба было паказаць, што яго сыны нават не толькі прынялі каталіцтва, не толькі шмат зрабілі для пашырэння каталіцкага касцёлу, як Юрый Радзівіл і Мікалай Крыштоф Радзівіл,
але яны яшчэ і прылюдна знішчалі справу свайго бацькі. Вельмі верагодна, што гэта была такая наўмысна створаная дадатковая дэталька менавіта ў той час. У далейшым гэтую версію падхапілі гісторыкі рамантыкі і краязнаўцы рамантыкі, прадстаўнікі эпохі рамантызму ў 19 стагоддзі, якія такую лірычна-рамантычную гісторыю ўжо распавядаюць. Паленне кніг, гэта вось такі трагізм, ён характэрны для рамантызму. У Сыракомлі, у Кіркора мы бачым вось гэтыя ўпамінанні пра знішчэнне кніг, і гэта абсалютна відавочна такая лірычна-літаратурная ўжо містыфікацыя. Чацвёрты аргумент, пра што нам трэба абавязкова сказаць, што усе дакументы нам упэўнена сведчаць пра тое, што і Радзівіл Юрый, і Радзівіл Мікалай Крыштоф захоўвалі на ўсё сваё жыццё добрую памяць пра свайго бацьку. Яны нідзе не зласлівілі супраць яго як супраць асобы і не знішчалі дасягненні свайго бацькі, тым больш, што на гэтых дасягненнях слава іх роду ўзнялася. Сам Мікалай Крыштоф Радзівіл ездзіў па ўсёй Еўропе па просьбе бацькі і развозіў гэтыя кнігі берасцейскай Бібліі па розных еўрапейскіх дамах. То есть, не мог ён у далейшым настолькі адысці ад проста хрысціянскага такога пачуцця любові да свайго роднага бацькі, каб зласлівіць супроць яго і знішчаць наўмысна яго спадчыну. Пяты, можа, адзін з важнейшых аргументаў. Як вы можаце сабе ўявіць, каб каталіцкі біскуп і кардынал і вельмі набожны хрысціянін Мікалай Крыштоф Радзівіл, які другую палову свайго жыцця быў вельмі набожным, знішчалі Біблію. Можна было б яшчэ ўявіць, каб яны знішчалі нейкія палемічныя творы, скіраваныя супраць, можа быць, Ватыкана, напрыклад, такое магло быць гіпатэтычна. Але мы нават пра гэта нічога не ведаем. А тут Біблію, уявіце сабе, набожныя каталікі складваюцца разам кнігі Бібліі і іх паляць. Выглядае надзвычай неадэкватна для эпохі рэнесансу, контррэфармацыі, то есть гэты перыяд знішчаць Біблію было проста неадэкватна. Слова Божае нішчыць у агні, мякка кажучы, тут зусім цяжка зразумець такую логіку. І апошні аргумент, пра который я хачу вам сёння сказаць, гэта аргумент сама берасцейская Біблія. Справа ў тым, што адна з асноўных прычын пашырэння гэтай легенды, што берасцейская Біблія амаль уся была знішчаная. Усе гісторыкі 19 стагоддзя і краязнаўцы, калі пачалося паляванне на рарытэты, калі бібліяфілы, гэтыя калекцыянеры пачалі скупляць за шалёныя грошы вельмі каштоўныя старажытныя кнігі, у тым ліку берасцейскую Біблію, яны разумелі гэта як рарытэт, і яны спрабавалі максімальна паказаць унікальнасць гэтага выдання, каб павысіць кошт. Так? Што вось літаральна 1-2 экземпляры ў свеце, усе астатнія знішчаныя былі безумоўна. У агні этой палемікі міжканфесійнай. І ў мяне ёсць адзін унікальны, я яго таму прадаю так дорага. Гэтая пазіцыя вельмі доўгі час заставалася. Сапраўды, на тэрыторыі Беларусі доўгі час нават зусім не засталося ніводнага асобніка. Апошні вядомы экземпляр берасцейскай Бібліі захоўваўся ў койданаўскім зборы яшчэ да пачатку 20 стагоддзя. Там да 1913 года вяліся набажэнствы і пратэстанцкія, і каталіцкія. Перад Першай сусветнай вайною пастар з'ехаў ужо з Койданава, набажэнствы спыніліся, але Біблія засталася. Там яе, дарэчы, Сыракомля заўважыў, апісаў яшчэ раней. Пасля Першай сусветнай вайны гэты асобнік перайшоў у зборы Беларускага дзяржаўнага музея, але ён знік, невядома дзе, можа, загінуў у гады Другой сусветнай вайны. Дык вось пасля Другой сусветнай вайны ўжо ніводнага асобніка берасцейскай Бібліі ў Беларусі не засталося, і былі вельмі пашыраныя версіі, што іх то ў свеце літаральна некалькі адзінак засталося. Напрыклад, некалі Мікола Нікалаеў пісаў, што 20 недзе адзінак у свеце ёсць. Потым пачаліся ўсё-такі нейкія даследаванні, і колькасць давялі да 40 вядомых асобнікаў. Потым да 80, да 100, цяпер мы ведаем ужо больш 130 асобнікаў. І гэта вельмі шмат. Вось проста, каб вы разумелі, іншыя выданні 16 стагоддзя засталіся да нашага часу ў 1, 2, 3 звычайных экземплярах. Выданні з Карыны ад 1 да 10 асобнікаў. Евангелля Цяпінскага, напрыклад, 2 асобнікі ў свеце. Любыя выданні 16 стагоддзя гэта адзінкі
адзінкі. А тут 130 асобнікаў вось здаравеннай кнігі, так многія з іх пашкоджаныя. Але ўсе яны са слядамі чытання, іх чыталі, усе гэтыя стагоддзі іх проста максімальна спрабавалі захаваць. Іх рэстаўравалі мільён разоў большасць з іх. Паднаўлялі, падклейвалі, зашывалі, як заўгодна рамантавалі, абы яны жылі даўжэй і выкарыстоўваліся даўжэй. Няма ніводнага, з таго, што я ведаю, іншага беларускага выдання 16 стагоддзя, якое б захавалася ў такой колькасці экземпляраў, недзе пад больш 130 адзінак на сёння ў свеце ёсць. Гэта выключна шмат. Я просто такога не ведаю. То есть, калі нешта і палілася, то што заўгодна, але не берасцейская Біблія. Вот дакладна абсалютна, што берасцейская Біблія была на пачатку адразу выдадзена як падарункавае выданне, безумоўна, як выданне для царкоўных патрэбаў, для асабістага чытання Слова Божага і для выкарыстання ў цэрквах, так, у малельных дамах, у хатніх умовах, на сустрэчах, у любых абставінах, для навуковага асэнсавання, для розных задач. І яна стала рарытэтам адразу. Яна стала каштоўнасцю адразу пасля свайго выдання і цанілася ўсімі як такі рарытэт. Таму сёння мы можам абсалютна ўпэўнена сказаць, што Радзівілаўская Біблія была і заставалася унікальным помнікам кніжнай культуры на нашай зямлі, і ніякага палення яе, ніякага знішчэння яе ні католікамі, ні праваслаўнымі, ні пратэстантамі, ні кім іншым мэтанакіраванага не было. Нават пра яе масавае нейкае знішчэнне атэістамі ў 20 стагоддзі мы шмат не ведаем. Хаця, канешне, гэта быў такі перыяд забыцця для берасцейскай Бібліі, калі усе, хто заўгодна яе вывучалі, збіралі, але не беларусы, на жаль. Вось. І сёння толькі адбываецца такое вяртанне берасцейскай Бібліі ў шырокі грамадскі і навуковы ўжытак, і я хацеў бы спадзявацца, што у нейкай ступені мы гэтую легенду дэміфалагізавалі. Я не хацеў бы яе зусім знішчаць і прыкідвацца, што вот адкінулі і забылі, хай яна застаецца, бо наяўнасць такіх легенд паказвае, што берасцейская Біблія з'яўляецца выключна важным артэфактам беларускай культуры. Калі пра яе легенды распавядаюць, калі такія вось з'яўляюцца эпатажныя гісторыі, значыць, яна нечага ды вартая, значыць, яна ўвайшла ў сістэму каштоўнасцей грамадства, і пра яе людзі ведаюць, кажуць і у нейкай ступені вось памятаюць, хай сабе ў такім вось дзіўным варыянце. Але дыскрэдытаваць нашых продкаў, тых жа Радзівілаў, ці там каталіцкі касцёл, ці праваслаўную царкву, ці нейкую іншую канфесію, вось абвінавачваць у знішчэнні ёю біблійных выданняў іншай канфесіі, я думаю, што не варта. Вось такая прапанова. Беларусы сапраўды вельмі такія талерантныя ў рэлігійным плане людзі. І што важна, як бачыце, розныя канфесіі на нашых землях з павагаю у розныя часы ставіліся адна да адной, да спадчыны суседзяў. Былі, безумоўна, спрэчкі, былі непаразуменні, але разуменне таго, што ўсе мы хрысціяне і што Біблія ёсць асноваю для усіх гэтых канфесій, гэта разуменне існавала, і яно захоўвала паразуменне ў грамадстве. Спадзяюся, што гэты прыклад берасцейскай Бібліі застанецца і для нас сёння прыкладам паважлівага стаўлення да справы продкаў, захавання гэтай спадчыны і максімальнага пашырэння. А пра саму берасцейскую Біблію, можа быць, яшчэ паразважаем некалькі разоў у наступных сустрэчах, бо там ёсць вельмі шмат такіх таксама цікавых гісторый. Да новых сустрэч, пішыце свае пытанні, прапановы, заўвагі, можа быць, і рэкамендацыі. Можа, у вас ёсць свае ідэі, якія унікаты ці рарытэты з беларускай кніжнай культуры вы б хацелі яшчэ пачуць ці пабачыць у межах нашага праекту. Да сустрэчы. Сакрэты кніжных рарытэтаў. Аўтарскі праект Алеся Сушы пра скарбы хрысціянскай літаратуры і не толькі.